Нехай будзе пахвалёны Ісус Христос. Дзякуем Пану Богу за гэты дзень, за нашу супольную малітву, за тую магчымасць, той дар прысутнасці тут, каля алтара нашага Пана Ісуса Христа. Просім кожны ў сваіх інтэнцыях, ускладаем іх у нашых думках, у нашай малітве. Спадзяемся на заступніцтва нашага айца Фабіяна, у нашых просьбах, інтэнцыях. Дзякуем за гэты дар яшчэ раз, нашых малітоўных групаў, колаў ружанцовых, усіх тых, хто шануе ружанец, усіх, хто пашырае гэты культ на нашых землях. Молімся аб супыненні войнаў, аб дарах Духа Святога для тых людзей, якія вырашаюць лёсы людзей, цэлых народаў. Дзякуем за ўсе ласкі атрыманыя, просім да абдары прабачэння, абдары супакою і абдары цудоўнай такой малітвы ў нашых сэрцах, у нашых душах. Будзем маліцца тамніцы хвалебныя са святым Янам Паўлам II. Будзем дзякаваць за нашае зямное жыццё і за ўсе тыя ласкі і выпрабаванні, якія атрымалі з рук Бога Айца Всемагутнага. Імя Отца і Сына і Духа Святога. Веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да атлання, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба. Сядзіць праваруч Бога Айца Всемагутнага, а тут прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямница першая – Воскресение Христа. Воскресение Христа принесло всім новую надзею. З гэтага часу для хрысціяніна мець надзею ўжо не значыць чакаць таго, што яшчэ толькі павінна здарыцца. Гэта значыць мець упэўненасць, што гэта ўжо адбылося, бо Пан уваскрос і валадарыць. Ён жывы. Мы таксама пакліканыя да таго, каб сустрэць Яго асабіста і стаць Яго абвяшчальнікамі і сведкамі, паводле прыкладу жанчынаў і вучняў. Уваскрос ужо Христос, Бог мой і надзея. Спяваем мы у велікодным спеве, просячы Пана аб адвазе вернасці і вытрымкі ў добрым. Асаблівым жа чынам мы просім Яго аб спакоі, дары, які Ён здабыў для нас праз сваю смерць і ўваскрасенне. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое,
приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачатая, о мой Езу, заковай нас от огню пекельно, проведи все души на небо и допоможи особливо тем, кому наибольш потребна Твоя милосердность. Таємниця хвалебная, другая, у небовшесті Христа. У Христі, який взошел на небо, узвысилася чоловіча натура, поставленная праворуч Бога. Вучні отримали наказ євангелістів, євангелійців світу, больш за тое, Христос, заходячи на небо, не отдалився от земли, и Он укрылся в кожном человеку,
асабліва ў самым няшчасным, убогім, хворым, спіхнутым на перыферыю грамадства, пераследаваным. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что земно, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородного зачатая, о мой Иисус, Грехи наши, заховай нас.
Таємниць третя з послання Духа Святого. Усе яны аднадушна трывалі ў малітве разам з жанчынамі і Марыяй, маці Езуса і з братамі ягонымі. Гэтая сцэна сёння паўстае перад вачыма як цалкам актуальная рэчаіснасць. Усе мы разам, пастыры і вернікі, павінны засяроджваць свой позірк на найсвяцейшай Панне, на паслухмянейшай натхняльніцы першай хрысціянскай супольнасці, прызначэнне якой несці святло Евангелия па ўсёй зямлі да сканчання свету. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам Я буду читать пятую. если мы отпускаем виноватым нашим. И не Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод у лонне Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами,
и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Все. Еще раз. Все. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першеродного зачатая, о мой Езу, Четвертая хвалебная таямница у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. У небаўзяцце Марыі раскрывае вялікую каштоўнасць і годнасць чалавечага жыцця. Перад абліччам прафанацыі і знявагі, якія часта спазнае ў сучасным свеце, асабліва жаночае цела, таямніца ў небаўзяцце гаворыць нам пра звышнатуральнае прызначэнне і годнасць кожнага чалавечага цела, створанага Богам, каб яно станавілася прыладаю дасягнення святасці і атрымала удзел у яго хвале. Углядаючыся ў Марыю, хрысціянін вучыцца адкрываць каштоўнасць уласнага цела і ахоўваць яго як Божую святыню, якая чакае ў васкрасення. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою,
благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першароднага зачатая, о мой Езу, Таємниця 5. Укаравання Найсвятейшей Панны Марии. Христиане с довером глядят на Марию, королеву нашу. И это не только не зменшая, але хутчэй павялічвае их сыноўні давер да той, якая з'яўляецца их маці. Таким чынам, хвалебны стан Марыі не аддаляе яе ад нас, а дазваляе ёй быць бліжэй да людзей і атуляць іх апекаю. Марыя ведае пра ўсё, што адбываецца ў нашым жыцці, і падтрымлівае нас мацярынскай любоўю ў жыццёвых выпрабаваннях. Далучаная да нябеснай хвалы, Марыя цалкам аддаецца справе збаўлення, каб кожнага чалавека адарыць шчасцем, саўдзельніцаю якога стала і яна сама. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводи нас в спокусу, а избавь нас от Бога нашего. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами,
и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О, Мария, без греху першородного зачатая, о, мой Иезу, Твоей обороне отдаемся. Помолимся летание до слуги Божьего Фабіяна, славутого отсюдами у стовпцах. Дякуем нашему небесному пробыщу за его заступництво, молитву и опеку над нашей землей. Кире елейсен, Христе, почуй нас. Отче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Тройца один и Божа, Святая Мария, святые апостолы и евангелисты, святые мученики и мученицы, святые вызнавцы и наставники, святые законники и пустынники, святые святары и левиты, слуга Божий Фабіяне, прихильник хвалы Божией, оздоба ордена проповедников, Сыне святла, люстра покоры,
Приклад чистости, величный думками про Бога, апостол святой веры, прихильник збавлення людей, рупливый проповедник, побожный святар, палаючий светоч Божей любови, славутый цудами, сутяшальник засмучених, заступник вандроўных, вратавальнік няшчасных, успамога сіротаў, вызвалення прыгнечаных, заступнік хворых, абаронца ад нязгодаў, надзейны праваднік, утаймавальнік непрыяцеля, анёля спакою, надзея тых, хто ў роспачы, найміласэрнейшы наш апякуне. Праз заслуг яйца Фабіяна Цябе прос. Будь да нас літасцівы, ад усяго злога, ад усялякага грэху, ад Твайго гневу, ад пажару, голаду, вайны і заразы, ад маланкі і раптоўнай непагадзі, ад раптоўнай смерці, ад усялякіх злых прыгодаў. Слугу Твайго Фабіяна да ліку благаслаўлёных далучыць май ласку. Праз заступніцтва яйца Фабіяна касцёлу нашай айчыне ўзмацніць май ласку. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Хрысте, пачуй нас. Хрысте, выслухай нас. Антыфона. Справядлівы заквітнее, як пальма вырасце, быццам кедр на Лібане. Маліся за нас, слугы Божы Фабіяне. Молимся, Боже Ойче Всемагутны, Ты праз заслугі яйца Фабіяна сваю неспасцігальную эмоцыю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе ад усялякіх пакутаў. Просім Цябе, учыні, каб мы, нягодныя слугі Твае, былі вызвалены ад грахоў, захаваныя ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны. Праз Хрыста, Пана нашага. Новена до святого Архангела Михаила с библейными читаниями. Молитва о перамозе добра. Оборонца зневаженных Божьих законов, подтримай нас у змаганні за перамогу добра в свете. Сатана, неприятель Бога, спрадвечный противник правды и добра, с дродливыми иллюзиями, распаливая человечье жарсти, ловить души в расставленные пастки, и стягивая их на дно згубы. Колькі ж душаў жыве, не ведаючы Бога і сваіх абавязкаў адносна Яго. Святы Міхале, першы абаронца Христовага касцёла, маліся за нас. Колькі людзей, нягледзячы на тое, што ведаюць Бога, грашаць недапушчальнай абыякавасцю. Дзеці не маюць пашаны да іншага чалавека. Ім не хапае паслухмянасці і нават любові да бацькоў. Молодь часто гонится за зманливыми чарами пачуццёвых задавальненняў, і в выніку хвілівыя прыхамаці разбіваюць сем'і, сужэнцы разыходзяцца, парушаючы дадзеныя Богу святыя абяцанні. Святы Міхале, першы абаронца Христовага касцёла. Злачыннасць павышаецца, добрае імя бліжняга и человечее жыццё страцілі сваю вартасць. Дзеці адной маці айчыны жывуць у нязгодзе. У свеце не гасне полымя войнаў. Мы усведамляем, што прычынаю гэтых бедаў, няшчасцяў і паражэнняў з'яўляецца неўтаймаваная чалавечая прагавітасць, хцівасць і пажадлівасць.
а подступны дух цемры распальвае іх для таго, каб загубіць сяброў Божых. Святы Міхале, першы абаронца Христовага касцёла. Молитва до апостольской руплівости. За надступством першародного граху мы маем слабую волю. Многие из нас становятся ахвярами уласной слабости. Святы Арханёле Михале, пераможны Арханёле, дапамажы нам будаваць Божие валадарство у штодзённым жыцці. Святы Арханёле Михале, павядзі за сабою дзяцей, няхай з ранняга маленства яны вучацца ад маленькага Езуса пабожнасці і паслухмянасці, каб разам будаваць Божие валадарство. Святы Арханёле Михале, прыцягні да сябе працоўную моладзь, няхай яна можна адбівае атакі супраць веры і сваёй пазіцыі схіляе сваё набліжэйшае асяроддзе да пашаны рэлігійных перакананняў, каб разам будаваць Божае валадарство. Святы Арханёле Михале, натхні душы дзяўчат, няхай сваёю простасцю і нявіннасцю яны наследуюць цноты Нацвяцейшай Панны Марыі, каб разам будаваць Божае валадарство. Святы Арханёле Михале, дапамажы маладым навучэнцам, каб яны, здабываючы веды, не страцілі з поля зроку першапрычынна сусвету, каб разам будаваць Божае валадарство. Святы Арханёле Михале, падтрымлівай мужчынаў, бацькаў, каб яны кожны дзень распачыналі і заканчвалі просьбаю да боскага цесляра аб благаслаўленні для сваёй працы і сваёй сям'і. Святы Арханёле Михале, уплывай на маці, каб яны не толькі адчувалі абавязак перадаваць жыццё, але і па-божаму выхоўвалі дзяцей і не лічылі сваю задачу выкананай, пакуль не ўбачаць іх сярод выбраных у небе. Святы Арханёле Михале, падбадзёр усіх, хто пакліканы да выключнага служэння Богу ў святарстве, манастве і ў свецкім жыцці, каб яны імкнуліся да асабістай святасці і ахвярна прысвяцілі сябе бліжнім. Святы Арханёле Михале, асаблівым чынам падтрымлівай выхаванцаў і душапастараў, місіянераў, якія ездзяць у далёкія краіны з добраю навінаю, кансерваваных асобаў, якія праводзяць жыццё там, дзе пакутуюць людзі, у шпіталях, у служэнні любові, у кляштарах, здзейнічаючы суровае пакаянне за грахі чалавецтва. Усе мы хочам быць у тваёй пераможнай свеце, але нас атакуюць цяжкасці, адольваюць спакусы, ілюзіі, якія злой дух памнажае вакол нас і якімі імкнецца аддаліць нас ад Бога. Аднак мы захоўваем глыбокую пашану да Божых законаў і прысвячаем сваё жыццё служэнню дзеля добра. Святы Михале, будь нашаю сілаю, барані нас у змаганні. Няхай тваё імя, баявы заклік, хто ж як Бог, і твая магутная апека вядуць нас да перамогі перад троном усемагутнага Пана, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амин. Святы Арханёле Михале, ты пануеш у бляску неба, мужных герояў ад пастак сатаны абараняй. Тым, хто падае і зноў падымаецца ў няспінным жыццёвым змаганні, дапамагай. Ускладаючы усе справы на шалі боскай справядлівасці за нас, заступайся. Святы Арханёле Михале, барані нас у змаганні, каб мы патроне паўсюднага касцёла прывядзі нас да аблічча міласэрнага Айца у святыні вечнай. Амин. Чытанне другі дзень. Я покажу вам усю правду
і не затаю ад вас ніводнага слова, як ужо абвясціў вам і сказаў. Гэта добра захоўваць таямніцу караля, але пахвальна таксама адкрываць і вызнаваць Божыя справы. Я, Рафал, адзін з 7 святых анёлаў, якія ўваходзяць і служаць перад абліччам славы Пана. Яны збянтэжыліся абодва і ўпалі ніцма ад страху. Тады ён сказаў ім: «Не бойцеся, супакой вам, праслаўляйце Бога ва ўсе векі, бо я быў з вами не па ўласнай прыхільнасці, але з волі Бога. Яго праслаўляйце ва ўсе дні, яму спявайце гімны. Вы бачылі, што я ўжо нічога не еў, таму што з'явілася перад вамі бачанне. А цяпер праслаўляйце Пана на зямлі і вызнавайце Бога. Я ж узыходжу да таго, хто мяне паслаў. Запішыце ўсё гэта, і што здарылася з вамі, і ўзышоў». Яны ўсталі, але ўжо не маглі яго бачыць, таму праслаўлялі і спявалі гімны Богу і вызнавалі яго за тыя вялікія справы ягоныя, бо ім з'явіўся Божы анёл. Літанне да святого арханёла Міхала. Кір'я лейсум. Христе, пачуй нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Тройца, один и Божа, Святая Мария, Королева анёлов, Святый Арханёле Михале, Святый Михале, найславнейший князю, Святый Михале, мужны ў барацьбе, Святый Михале, пераможца сатаны, Святый Михале, пострах злых духаў, Святый Михале, правадыр войска нябеснага, Святый Михале, прадвеснік Божай хвалы, Святый Михале, радасць анёлаў, Святый Михале, гонар неба, Святый Михале, які ўзносіш да найвышэйшага нашыя просьбы, Святый Михале, абаронца праведных душаў, Святый Михале, Божий посланник, Святый Михале, наш праваднік у малітве, Святый Михале, наш шчыт ад спакусаў, Святый Михале, моц народа Божага, Святый Михале, ахоўнік і апякун касцёла, Святый Михале, дабрачынца народаў, якія цябе праслаўляюць, Святый Михале, харунжы збаўлення, Святый Михале, анёле спакою, Святый Михале, праваднік душаў да вечнага святла, Святый Михале, распарадчык нябесны, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету. Маліся за нас, святы Арханёле Михале. Молимся, усемагутны вечны Боже, Ты установіў святого Арханёла Михала абаронцам касцёла, праз яго даступніцтва дары касцёл шчасцем і спакоем, а нас ласкаю ў зямным жыцці і хвалою ў вечнасці, праз Хрыста, Пана нашага, імя Отца і Сына